Вынік мадэрнізацыі вытворчых ліній – гэта не толькі тоны ласункаў, але і камфорт для людзей. Фрызершчык Аксана Рудзянкова кіруе новым абсталяваннем для вырабу пламбіру. Жанчына абрала гэтую вытворчасць за добрых умоў працы і ні разу не пашкадавала. Маючы за плячыма 15 гадоў вопыту, яна адзначае, працаваць на сучаснай тэхніцы значна прасцей. Я пришла на фабрику очень-очень давно, временным работником на упаковку. И я не думала, что мне настолько понравится, и я настолько втянусь в это производство. Я очень-очень рада, когда я иду по нашему городу вечером и вижу, как семейные пары, молодежь едят именно тот продукт, который выпустили мы. Гарачы летні сезон, час пікавага попыту і максімальнай загрузкі. Прадпрыемства не проста трымае планку, але і актыўна нарошчвае аб'ёмы. У 2023-м тут мадэрнізавалі апаратны участак, што дазволіла шматразова павялічыць вытворчасць сумесей. Таксама зманціравалі новую лінію вырабу стаканчыкаў і пабудавалі склад гатовай прадукцыі. За первую половину 2026 года мы уже произвели на 1000 тонн больше аналогичного периода 2025 года. Каждый год мы вводим новые виды продукции. В этом году порядка 11 новых видов продукции у нас было введено. Различные вкусы, ятисы, сарафаново, это рынок РФ, эскимо на палочке. Яшчэ адзін прыклад паспяховых укладанняў у будучыню – ювелірная галіна. На прадпрыемстве «Крышталь» стаўку робяць на мадэрнізацыю і новыя тэхналогіі. Сучаснае абсталяванне дазваляе ствараць вырабы высокай складанасці, ад каштоўнасцей да мерных зліткаў і памятных манет. За апошнія гады вытворчасць атрымала магутны штуршок для развіцця. За период последних 5 лет на предприятие инвестировано 13,5 миллионов белорусских рублей. За это время поставлено на производство новый вид продукции. Это мерные слитки, монеты, инвестиционные монеты, памятные монеты, сувенирные. На этот счет очень сильно модернизировано ювелирное производство, реконструированы производственные участки. Также на предприятии создан участок по изготовлению штамповой оснастки. То есть сегодня предприятие существенно развивает номенклатуру этой продукции. Менавіта такія рэальныя прыклады на месцах ствараюць агульную станоўчую карціну развіцця рэгіёна. Вынікі паўгоддзя разгледзелі на пасяджэнні аблвыканкама. Гомельшчына спрацавала з прыростам. У плюс выйшлі сельская гаспадарка, будаўніцтва, гандаль і транспарт. А промсектар пасля невялікага спаду таксама дэманструе рост. Экономика Гомельской области по итогам полугодия сработала с ростом и добавила показатели за первый квартал. Итоговый результат 101,4%. Это результат работы всех отраслей, как производства, так и сферы услуг. Сработали положительно практически все отрасли. Сельское хозяйство, строительство, торговля, транспорт выполнили свои прогнозные показатели. Промышленность сработала также с приростом 100,5%. Паўгоддзе – важны рубеж для ацэнкі працы кадраў і вызначэння новых мэтаў. Сярод прыярытэтаў – разгрузка складаў і пашырэнне экспарту ў краіны далёкай дугі. У аграрным сектары галоўнымі задачамі застаюцца высокія тэмпы жніва і безумоўнае выкананне дзяржзаказу. Алеся Федарцова, Ігор Марышченко, тэлерадыёкампанія «Гомель».